Мае вам вітанне. Не ведаючы стомы, у прызначаны час мы ізноўку збіраемся ў дарогу. Туды, дзе жывуць людзі не надта разбэшчанай цывілізацыі, тыя, для якіх натуральна спяваць у любых жыццёвых варунках, у радасці і ў тузе. Мы мусім з імі пазнаёміцца, каб спасцігнуць спрадвечную культуру, якую яны нясуць праз стагоддзі. Распачынаецца фальклорная экспедыцыя за нумарам 384. Рушым наперад у мінулае Іванаўскага раёна. Ой, мама, люблю Івана, бо він любить до мене, люблю Івана, кузнеця, разом пилим Полесье – край багаты і шодры на ўражанне. Таму мы і пераадолелі 263 кіламетры, каб трапіць у Тышкавічы Іванаўскага раёна. Тут і пачынаем наталяцца ні на што не падобнай гаворкай, песнямі і відовішчам і, канешне, знаёміцца з мінуўшчынай вёскі. Да таго ж у студыі гуказапісу будзе адбывацца загадкавы працэс перараджэння старажытнай народнай песні. І гэтым сёння зоймуцца кампазітар Сергей Сухамлін і артысты, якіх мы злучылі ў дуэт – Кацярына Муратова і Дмітрий Нікітін. Катя, Діма, Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Оксана, вітаю усіх, хто бавіць гэты час разам з намі. Калі працуеш над песняй, часам думаеш. Адзін вакал – гэта добра, а два – усё ж лепш. Як гэта адбываецца на працы? Сёння традыцыйна. Не толькі паслухаем, але і ўбачым. Ребята, приветствую вас в нашей студии. Привет, привет. Вы дуэтом поете первый раз, либо у вас уже была такая практика? У нас сегодня с Димой премьера. Мы специально подобрали для вас дуэтную песню. Песня потрясающая, главное о жизни, о любви. Да, мне тоже очень нравится. Веселая. Мне кажется, мы классно споемся в ней. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас какие-то предложения по тому, как сделать эту песню? Дуэт в первую очередь подразумевает двухголосие. Нам хотелось бы услышать какие-нибудь красивые пачечки. А вообще, конечно же, мы разбили эту песню по ролям. Кацярына Муратова, салістка маладзёжнага тэатра эстрады, загадчык падрыхтоўчым аддзяленнем Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, тэлевядучая, выканаўца галоўных роляў у шматлікіх мюзіклах. Ой, надо срочно в роддом! Срочно, скоро выкладывать! Несите меня в роддом! Обнимите меня, моя мамочка! Да притисни мене до родимого сердечка! Люди добрі, що ви не зробили? Гето ж не моя дочка! Гето ми за день зробили! Як не Я моя? не знаю! Обслідували, сказали, вже в 9 місяці! На якому 9 місяці? Я вам вже її вчора віддала! То ми питаємо, чого на 9 місяці. Ой, Боже, моя ж ти дитиночка, що з тобою зробила? Мама, забери мене до себе! Мама! Мама, забери мене до себе! Ох ти ж моя дороженька є! Вона вміє доїти. Ні, це не моє, що ви доїти. І зробили у вас, як і там Ходіть побачите, ходи побачиш, яка вона їсть. Куди вона не їв, вона не їв. Мама! Подивись на господару, що з дочкою зробили. Ой, Боже, не Боже! Не плач, мама! Не плач, не горуй! Я остаюся в місті. З'їм у тебе!
Як я і казала, мы ў Тышкавічах Івановскага района. Па пісьмовых звестках паселішча ўзгадваецца пад 1520 годам, калі была прынятая устава Навалокі. Але маюцца і іншыя звесткі. Згодна з гістарычнай крыніцай, рэвізія пушчаў і пераходаў звярыных у былым вялікім княстве літоўскім, складзеным у 16 стагоддзі, высветлена, што першы ўспамін пра Тышкавічы датуецца 1398 годам. Калі гэта пацвердзіцца, то вёска будзе адной са старэйшых у Іванаўскім раёне. Ну а ў 1557 годзе Тышкавічы адносіліся да пінскага павета Трокскага ваяводства Вялікага княства літоўскага і належалі яны шляхціцам. Подивись! Ти без ногавиць привела! А хто з її зняв? Я не знаю, Я не знаю, я до тебе віддала і в ногавицях, і в черевиках. Володимир, який вовничу хлеві спав, не знаю, хто з її труси взяв. Не знаю, а шукай. черево хто нас спав? О, за 2 дня вже того такі черево. Які 2 дня ти вчора віддала? І ногавиці головне де черевики? Не знаю. Мама, забери мене до себе, мама! Правильно, бо робити там не хочу робити, то забери її. Ниць не робить. Тіло не спала, спала, ще хай труси ніде загубила. Куди? А ти куди йдеш? Забирає мене з собою. Тобою забирай. Хай буде. Нехай буде добре, ходіть до родини, ходіть, заходьте в хату. Що він робить? Що ти наробила? Сердечний приступ, сердечний приступ. Ой, циган мой циган, мой циган, мой циган. Один коли ой, Валер'янки прийняла. Пожалуйста, вставай, потрошку, помаленьку, а ти налякай мої, мене не лякай. Подимайте. Катались мы трамваем ни много ни мало, а закатались мы знаешь куда? Аж до Петросяна. Я вяртаю вас з Івановскага района ў Мінск. Як мне распавялі, цыганоў у Тышкавічах ладзяць спрадвеку. Гэты абрад перавёртыш праводзіцца пасля вяселля на 3-й дзень у панядзелак. Мужика перапранаюць у нявесту, а бабу ў жаніха. Раджаную маладую возяць у вазку з мэтаю адвесці ад новай сям'і ўсё нядобрае, паганае. У нашай жа студыі дакладна робяцца годныя справы. Тут натхнёна працуюць над новым аздабленнем даўнішняй песні кампазітар Сергей Сухомлин і творчы тандэм у асобах Кацярыны Муратавай ды Дмітрыя Нікіціна. Ой, дзяўчынка жыта жала, на дарогу выглядала, на дарогу выглядала, на свайго мілога Івана. Первый куплет мы записали. Здорово. Катя, я хотел бы предложить тебе спеть в самом начале песни небольшой мелизм. У тебя очень красивый голос. На мой взгляд, вот лучше сюда ничего не придумаешь. Да, хорошо. Я спою этот мелизм. У меня есть к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, отличается ли технология выступления артиста на сцене и в театре? И чем? В театре у вас есть определенные задачи, актерские задачи, которые нужно исполнить. И самое главное – показать верно того героя и тот образ. В театре ты играешь роль. Ты не сам себя показываешь, а конкретно на сцене нужно показать себя, какой ты есть. Дмитрий Никитин, солист молодежного театра эстрады, лауреат конкурсу молодых выканаўцаў эстраднай песні фестывалю «Маладзечна 2015», удзельнік мноства іншых прэстыжных фестываляў, конкурсаў і тэлепраектаў.
збирайтеся, да вже будемо великими сім'єю великою. Ну, мама, ну! На мене Вона господиня, яка я бачу, зразу хватає. Да, то будь то хватає, я Да, на завтра. Ой, Боже, заховала. О, да, а вона каже, я її кормлю. Ти ж не кормиш, як вона ще й на завтра її Подивись, ховає. яка я. Ну, будьте здорові. Будемо любитися, як овечки в хлеві, а платитися ви пчоли в вулі. Ви те все время ганите мою дочку. Правильно, а чого ж ми її назад тобі А привели? чого я тебе тут за стіл посадила, ти вже хвали? Ну, може, думав. Ну. Хвалю, як дещо Та зробити. ти подивися, як я тобі викормила, та яку сорочку хорошу за її вийшла. Та подивися, яка як моя дочка роботяща, та які в її ручки золотенькі, бач, які ручники, А та що то- розквітки. Що то я дома не побачила, щоб ти мені дала рушників? Та не сваритися, ви випили, та навіть горка ніхто не сказав. Ну, горка! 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 О! Працягваем знаёмства з гісторыяй паселішча, адкуль жа пайшла і вёска, і назва яе Тышкавічы. Пра гэта распавядаюць такую гісторыю. У даўнія часы ў Пінску жылі рыбакі. Ездзілі яны вудзіць рыбу, у тым ліку і на Ясельду, прыток Піны. Рыбак, звалі якога Іван Тышко, высадзіўся на беразе непадалёк ад спораўскіх балотаў. Глухое было месца, але багатае і на рыбу, і на звяроў. А непадалёк ад рэчкі знаходзіліся два возеры. Упадабаў гэтыя мясціны рыбак тут і пасяліўся. Праз пэўны час вырасла паселішча, а ад прозвішча Тышко і назвалі вёску Тышкавічы. Горка! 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 Вилятує на гречку, там цибуля і бурак, все мені порадку. Там цибуля і бурак, все мені порадку. Там цибуля і бурак, ще й різні сироти, а до мене пенсіонерки молодий ходить, а до мене пенсіонерки молодий ходить. Він до мене ходить, і та й носить горілку. Ой, він мене цілує, як кавалер дівку. Ой, він мене цілує, як кавалер дівку. Родила редиска, будем продавати. Ой, хоч він молодий, вміє торгувати. Ой, хоч він молодий, вміє торгувати. Мама, а в тебе є ця капуста? О, яка капуста? Мені капусти не вистачає. Накисли потягло. У тебе вже в животі капуста. Ти капуста там і пусто, а в нас, слава Богу, Я знаю, що бойня. мама в тебе все є. Конечно, все є. Капуста, і морква, і бураки. А ви їдете мами? Ага, з'їла. Бо наколи, бо не хочу полоти, щоб мене наколи. Полоти не Бойня, полоти, ще точно. на поляди пройшли, а ти вже кажеш полоти. Ти ще не бачила, чи моя вміє, Вона полоти чи не залишку вміє. в очі капусту. Мама. У мене гектар цілий. І вона все виполює. А в мене й 20 соток і то не хоче полоти. А вона ж тебе не полола, бо шану я тобі віддала її. Як? Вчора сапку я віддала, то вона ніяку... А що вона тебе сніг полола, чи що? Тому що тепер мода така. І зноўку з Тышкавічаў у Мінск. Як вы разумееце, апроч сапраўдных маці і бацькі, усе астатнія персанажы ў абразе раджаныя. Гэта і тыя самыя цыганы, і жаўнер, і доктар, на якім ляжала адказная справа – правяраць, каб маладая была, як мне сказалі ў вёсцы, чэсная. А яшчэ маецца слушны звычай. Мужыкі наўмысна забываюцца шапкі, каб на заўтра вярнуцца, так бы мовіць, паправіць здароўе. Увогуле свята атрымліваецца феерычнае. Зрэшты, вы і самі бачыце. Вернемся ў вёску акурат пасля таго, як завітаем у студыю гуказапісу да Сергея Сухамліна, Кацярыны Муратавай ды Дмітрыя Нікіціна. Тым больш, што там таксама пануе далёка не будзённы настрой. Люблю Ивана, и пана Кузнеца. Раз
разом пойдем, мама, з Иваном до венца. Люблю. Здорово, мне понравилось, как вы записали второй куплет, и мне кажется, вот бэки, которые я напел здесь, они вот вроде бы подходят, да? Как вы думаете? Очень классные бэки, мне кажется, прекрасно подходят. Наши под голоса нашу сливаются. песню. Да, здорово записаны бэки. Хорошо, а у меня к вам еще один вопрос. Иногда зрителям кажется, что быть артистом это очень просто. И в связи с этим у меня вопрос к вам. Сколько нужно денег артисту для того, чтобы быть артистом? Много. Много. И чем больше, тем лучше. Правда? Да, конечно. То, что видит зритель, это только такой, знаете, передний план. Это только малая часть того, что есть у артиста. У артиста за спиной работа в студии, огромное количество костюмов, стилисты, прически, макияж. Нужно выглядеть всегда замечательно, с иголочки на сцене. Это очень Артист важно. должен быть здоровым, счастливым, отдохнувшим. Ведь радовать людей – это не так-то просто, поверьте мне. Ну а мы с вами переходим к финальной части. И мне кажется, чего-то не хватает в конце. Но я чувствую, что вот эту точку должны вы поставить сами. Мама, вона пойде в ясельду, сачком риби во. Зачерпне, насушить і їжте, діти. Я заховала, ти її знайшла. Дід Микола, грай! Мы по-ранейшаму бавім час у цяперашнім аграгарадку Тышкавічы Івановскага района. Варта зазначыць, што тутэйшая сельская бібліятэка ў мінулым 2019 годзе адзначыла свой юбілей – 70 гадоў з дня заснавання. Пачалася гісторыя бібліятэкі ў 1949-м, калі ў вёсцы з'явілася хата-чытальня, якая месцілася ў прыватным доме. Першым яе загадчыкам быў Мікалай Кандарэшка. У 50-м быў створаны кніжны фонд, і тады было ўжо 100 пастаянных чытачоў. 26 снежня 2005-го у Тышкавічах адкрыўся новы дом культуры, куды пераехала і сельская бібліятэка. Яе не аднаго разу наведвалі госці з Польшы, Украіны, Расіі, Швецыі і Германіі. Тихенько, тихенько, тихенько. Тихенько.
Дівочка з бантом, з О, бантом. дівочка! Онукай, да вже й онукай! Ну, то замочимо онукай, да вже гуртом! Все! Все, іди! А ти боялась? На, голуба, подожди! То ж треба, надо вже корми! До грудей вже взяти. Ну то вже що, Слашко, поміримося вже? Поміримося. Ну, да Чи вже- наша, чи не я, не наша. але Уже буде наша фамілія. ну, то моя дороженька, я поміримося вже. Ой, да нехай живу здоровенькі є. Ой, покланяйся, дітки, матері, да вже йдемте, вже я вас назад заберу. Йдемте до мене. Ой. Ну, живіте здоровенькі, живіте здоровенькі. Люблю Ивана, Ивана Кузнеца. Разом пойдем, мама. Ой, мама, до венца. Ребята, отлично, спасибо. Очень круто с вами работать, очень комфортно. Вы очень органично выписываетесь в любую музыкальную среду. Ну, что говорить, такой опыт я другого от вас и не ожидал. Спасибо огромное, тоже очень приятно было работать вместе. Мне кажется, у нас получился классное такое, получилось трио, даже не дуэт, а классное трио вместе с таким прекрасным композитором. Спасибо большое. Мы надеемся, мы повторим. Бадай вы зразумелі, нанова адрадзілася даўнішняя беларуская песня. Завершылася і наше захапляльнае гасцяванне на цыганах у Тышкавічах Івановскага района. Будзем ацэньваць вынік супольнай творчасці кампазітара Сергея Сухамліна і дуэта Кацярына Муратова ды Дмітрый Нікітін. Слухаем «Ой, дзеўка, жыта жала» і сустракаемся праз тыдзень, каб распачаць чарговую культурна-гістарычную вандроўку па краіне. Не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца песнямі і абрадамі у нескарочаным выглядзе на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Абавязкова завітвайце. Ой, дзяўчынка, жыта жала. Ой, дзяўчынка, жыта жала. На дорогу выглядала. На дорогу выглядала. На свайго мілога Івана. Ой, мама, мама, люблю Івана, бо ён надійний, любить без обмана. Люблю Івана, Івана Кузнеця. Разом пойдем, мама, з Іваном до венца. Люблю Івана. Ветер веє, повяває, о. А мілога ўсё нямае, о. А мілога ўсё нямае, о. Подругую мусіць мае, о. Ой, мама, мама, люблю Івана, бо ён надійний, любить без обмана. Люблю Івана, Івана Кузнеця. Разом пойдем, мама, з Іваном до венца. Люблю Івана. Люблю Івана. А як місяць усійшов, ко мне миленький прийшов. Люба, милая моя, не покину тебе я. Я все страны обышел, краше тебя не знайшов. Люба, милая моя, сватать буду тебе я. Ой, мама, мама, люблю Івана, бо ён надійний, любить без обмана. Люблю Івана, Івана Кузнеця. Разом пойдем, мама, ой, мама, до венца. Ласки должны вже тебе бути. І ще одну пісню. Что я говорю? Мама, если организм просит, то надо дать. Все было хорошо. Нет.